не ждем. Вітаю, шановне господарство, у прамым эфіры «Шэсцтва Беларусь», студыя Евген Казакевич. І сёння чацверг, это значит, што з намі на прамой сувязі заснавальнік Белага легіёна Сергей Бульба. Сергей, вітаю, рады вас бачыць. Добрый вечер, взаимно. Ну што ж, мы, як заўсёды, абмяркуем асноўныя падзеі Беларусі і за яе межамі. І, канешне, калі у вас будуць пытанні, альбо яны ўжо ёсць да Сергея, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа. Самае цікавае я абавязкова агучу. Сергей, ну што ж, давайте з асноўных тэмаў пачнем. Лукашенко заявіў, што рыхтуецца да вайны, хаця абсалютна ён супраць вайны. 1 красавіка, то бок учора, сабраў нараду з афіцэрамі беларускага войска і абмеркаваў з імі вынікі так званай раптоўнай праверкі боегатоўнасці, якая доўжылася 16 студзеня. А з кім да вайны ён рыхтуецца? І для каго гэта заява была зроблена? Ох, ну, мы же разумеем, что як бы так, весна, это як и осень, выкликае зноўку такі, відаць, абвастрэнне, да. Таму з кім чалавек ваюе на сённяшнім этапе, я ўжо таксама часам губляюся. Глядзіце, з аднаго боку, да, ён арганізаваў праверку, быццам бы праверыў. Я вот со свайго боку нават пачаў падазраваць, што ён не давярае таму ж Хрэніну, таму Вальфовічу паставіў, каб Вальфовіч прывучаў да сябе ўжо вышэйшае кіраўніцтва, менавіта каб Вальфовіч абвяшчаў ад ягонага імя нешта. То бок была ўжо нават думка, што ён ледзь не збіраецца Вальфовічу пакідаць аператыўнае кіраванне. Але ж нішто пра гэта зараз не сведчыць. Глядзіце, вот на фоне таго, што адбываецца, што ён усё ж такі спадзяецца на вялікую сделку з Трампам, вот на гэтым фоне магчыма прагназаваць все-таки абвастрэнне з Масквой. Таму я не здзіўлюся, калі з аднаго боку праверка праводзілася войскаў менавіта і вот такая хуткая мабілізацыя, это ад таго, што як бы так Лукашенко адпраўляе месседж Маскве. З другога боку, глядзіце, Масква заявіла колькі месяц таму ўжо трошку болей про тое, што Беларусі рыхтуецца каляровая рэвалюцыя. То бок Масква не збіраецца адпускаць крытычна, як бы уклаўшы у Лукашэнкавы праект у вітрыну так званай саюзнай дзяржавы, уклаўшы каля 150 мільярдаў, яна яго не збіраецца адпускаць, то бок не яго, а нас, беларусаў, да. То бок яны лічаць, што это ўжо іхняе. Ну і на гэтым фоне, вот глядзіце, як бы Лукашенко заўсёды трымае любога кіраўніка высокага ўзроўню па меры асабістай аддадзенасці. Вот ён, калі ўпэўнены, што этот чалавек як бы так менавіта яму будзе служыць, то бок ні савецкай сістэме, ні беларускай дзяржаве, а менавіта яму, тады чалавек застаецца пры пасадзе. І тады вот у дадзеным выпадку здагадайцеся, хто яму на стол кладзе якія даклады. Тут же ж вельмі важна, што яму падсоўваюць, што ён чытае. Калі б мы з вами гэта ведалі, мы б маглі прагназаваць, да якой вайны і з кім ён збіраецца ваяваць. Пра тое, што некалькі разоў зноўку агучваў пра Кобрын і Брэст, яго хвалюе, што он там перадыслакуе дэсантнікаў. Ну, слухайце, ад каго ты зараз што схаваеш? Зараз не тыя часы, каб вот усе ведаюць дыслакацыю 38-й брыгады, калі перакіне, скажем так, на 40 кілометраў у другі бок, то прямо усе адразу не будуць ведаць, да? То бок, нейкае такое сабе, Ну і там больш мы ж з вами бачым, што як бы адбылася нарада, і сёння Хрэніну у Маскве. Правда, это мерапрыемства, скажем так, планавае, там сабралі ўсіх кіраўнікоў, усіх міністэрств абароны краін СНД. То бок это не можна сказаць, што это прямо вот Хрэнін паляцеў дакладваць, што тут направяралі. Іх там увогуле праганяюць па звычайнаму этому протаколу. Спачатку яны там вяночкі ускладалі да помніка расійскім салдатам. Як заўсёды, ўсё это традыцыйна, да. То бок уцягнуць у сваю гульню, у свой спектакль. А Лукашенко, слухайце, з аднаго боку ён можа трошку болей ведаць, чым мы з вами пра планы Масквы. Яшчэ з другога боку, не трэба быць тут, што называецца, яснавідцам, каб разумець, што Пуцін не збіраецца спыняцца.
Тым больш на фоне таго, што Трамп заяўляе, што НАТО это папяровы тыгр і што Пуцін пра гэта таксама ведае, то на этом фоне, ну слухайце, тут абсалютна не дзіва, што Пуцін не збіраецца спыняцца і Пуцін будзе працягваць рабіць тое, што яму захочацца. Адно, што, напэўна, ён як бы так 4 гады ўжо адпёкся на украінскім накірунку, то я не здзіўлюся, калі ён, ну вот зараз же загаварылі, вот сёння украінскія журналісты запытваліся якраз, што размова ідзе пра чарговыя нейкія сумесныя навучанні на беларускай тэрыторыі. І вот украінцы ўжо хвалююцца, што это будзе. Это зноўку будуць вучэнні, якія закончацца заходам да іх. Я кажу, слухайце, ну хутчэй за ўсё это вучэнні, якія ўжо закончацца заходам на захад куды-небудзь. Таму што паглядзіце на канцэнтрацыю, дзе ў нас найбольшая канцэнтрацыя вайсковых падраздзяленняў. Это Гродненшчына. А это якраз, у прынцыпе, это Літва з Латвіяй. Да. То бок, я ўсё ж такі маё меркаванне, што калі Пуцін не будзе скарыстоўваць беларускія войскі, то ўсё ж такі на балтыйскім накірунку. А на украінскім, глядзіце, вот, у прынцыпе, прыбалты ўжо навучыліся, прыбалты, еўрапейцы. Калі на нашай тэрыторыі абвяшчаюцца вучэнні, то такія ж вучэнні абвяшчаюцца з таго боку. То бок усе разумеюць, што калі раптам это што задумаюць, то у нас тут як бы так людзі ўжо сканцэнтраваны, людзі ўжо пад бокам. Это вот тое якраз, што ўжо як бы так зразумелі пасля 22-го году, калі русакі зашлі з беларускай тэрыторыі. Вот чаму тады украінцы не аб'явілі са свайго боку навучання? Можна ж было это ўсё зрабіць, а не сядзець, не гадаць, што і не запытвацца кожнага беларуса, ну што, зойдуць, не зойдуць. Ну. Трэба было вучэнне абвяшчаць. А зараз уже як бы так усе разумныя, таму калі нават русакі нешта задумалі сканцэнтраваць на нашай тэрыторыі, то я думаю, што это будзе вельмі так пільна адсочвацца і наўрад ці ўжо так лёгка нешта паўторыцца. Але ж мы не можам з вами выключаць і такога, як бы так, тое, што Лукашенко сам уже верыць у сваю жману, сваю ж хлусню. То бок, калі яны з 22-го года расказваюць адзін адному, вот, напрыклад, Хрэні, Лукашенко, Стерцелем, пастаянна абмяркоўваюць, як там польскія танкі лязгаюць гусеніцамі, понимаете ли, ну, што вот Польша збіраецца Гродно забраць са Львовам. Ну, то бок, калі яны это гавораць год, 2, 3, 4, то яны ўжо самі пачынаюць у гэта свята верыць. Таму вот для каго зараз гэты месседж арганізаваны, ну, слухайце, тут багата варыянтаў. Адназначна адказаць не можна. Сергей, а вось тэхнічнае пытанне з пункту гледжання сучаснай вайны. Калі ўсё ж такі, напрыклад, будуць пацягнутыя сумесныя там расійска-беларускія войскі да мяжы з краінамі Балтыі. Вось тэхнічна з того боку, да, з боку заходніх краін Балтыі, ім трэба таксама да мяжы падцягваць свае войскі? Альбо трэба наадварот, там, не ведаю, на адлегласці 50 кіламетраў рабіць нейкія акопы, там, абарончыя нейкія там спаруды. Ваше меркаванне вось наконт сучаснай вайны, як гэта можа адбывацца? Евген, акопы тут уже позна будзе рабіць, як бы так, войскі трэба будзе сканцэнтраваць. Да. А сканцэнтраваць, як бы так, трошку расцягнуць па тэрыторыі, каб не накрылі адным ударам, это відавочна. Таму што мы не можам выключаць, што русакі, калі ўжо зараз пойдуць вырашыцца, як бы супрацьстаяць захаду, як бы выклік забіць этому самому папяроваму НАТО, я не здзіўлюся, калі яны будуць прымяняць уже тактычную ядзерную зброю. Таму, канешне, як бы так, калі ў Прыбалтыцы будуць абвешчаны вот такія вот навучанні, то, ну, разумна было ўсё ж такі сабраць войскі, але ж, ну, расцягнуць недзе ўздоўж мяжы, это факт. Ну. То бок на адлегласці якой ад мяжы? Я маю зараз на ўвазе, то небяспечна людзям будзе знаходзіцца на якой адлегласці ад мяжы? Ці... Пра якіх людзей мы гаворым? Пра тых, пра жыхароў Літвы, Польшчы, Латвіі. Ну, глядзіце, па-перш за ўсё, ніхто не багата варыянтаў зноўку такі. Но вот я гляджу, найбольшая колькасць экспертаў схіляецца да таго, што рускія паспрабуюць зрабіць эстонскую народную рэспубліку. Ну, эту нарвскую народ, да. Зноў зялёныя чалавечкі? Зноў зялёныя чалавечкі, да. Ці падняць нейкіх зялёных чалавечкаў унутры. По-другое, адносна Літвы, я вам скажу так, ніякі сувалскі каридор, ніхто па гэтых пясчаніках з балотамі прабівацца не будзе. Нават, глядзіце, нават тое, што літоўскае міністэрства абароны прапанавала Польшчы зрабіць
якраз у этом Сувалскім калідоры новы полігон, то, в прынцыпе, палякі, як бы так падумалі, памазгавалі, адмовіліся. На маё разуменне, як бы, калі Сувалскім калідорам якраз стане траса Мінск, Вільня, Каўнас, Калінінград. Вот это і будзе Сувалскі калідор. Ніхто па тых балотах не палезе шоркацца. Так што, ну, я так разумею, што з таго боку трэба будзе і пацягнуць і сілы, і блакаваць, і ў тым ліку, я спадзяюся, яны ўжо прыстралялі заранне, ці не. Ну, я і не здзіўлюся, калі гэтага не зроблена, калі шчыра кажучы, таму што, ну, Еўропа, яна ж настолькі разбэшчаная, настолькі прывыклі, што, ну, вот неяк там саму расмокчацца, навошта, як бы, такія захады рабіць. Я калі з Киева прыехаў, у Киеве то самае блокпасты былі, асабліва каля Майдана, там цераз кожныя 80-300 метраў. Я прыехаў у Вільню, а там абсалютна, як бы, так ніхто нават ні пра што не думае. Максімум расказваюць адзін аднаму, ну, там пабялілі, атынкавалі нейкія те самыя бомбасховішчы старыя, ўсё. Ну. Таму, як бы так, што тут, на што? Москва, конечно, будзе разлічваць тое, што Трамп гаворыць, нездарма ён гаворыць пра папяровага тыгра, таму што ён разумее, што 5-й протакол, перш за ўсё, зараз глядзіце, пасля Армузскага праліва Трамп таксама Еўропе скажа, што, ну, вы мне не дапамаглі з Іранам, я вам не буду дапамагаць, як бы, які 5-й протакол, я не буду дапамагаць, як бы так, напрыклад, калі русакі пойдуць на Балтыю. Яны это цудоўна разумеюць. Сергей, вось наш глядач піша, што Салавей страшыць мабілізацыяй, другім фронтам і тактычным атамам па Польшчы, калі тыя будуць памагаць балтам. Ну, тут ёсць такая небяспека. Я лічу, што калі Расія пойдзе, то яна пойдзе якраз на Балту. Палякаў не будуць на першым этапе кранаць. Вы ўзгадайце Гітлера, калі Гітлеру спачатку що там скармілі? Чэхію скармілі, да? То бок спадзяваліся, што ён нешта адхопіць і больш не будзе. То бок я думаю, што для Польшчы тут знойдуць аргументацыю, чаму ім не трэба ўмешвацца. І як бы вот у гэтым разрэзе якраз можа гучаць тое, што Польша якраз адгароджваецца, глядзіце, вот тое, што на нашай мяжы паставілі гэты паркан 6-метровы, да? Тут такі ж збіраюцца стаўляць і з Украіны. І пры гэтым размаўляюць пра тое, што Украіна ідзе ў еўразвяз. Это што, паміж краінамі еўразвяза будзе 6-метровы плот стаяць? То бок Польша, по-моему, адгараджваецца, і вот тое, што польскі міністр абароны адмовіўся ад сумеснага праекту пра полігон у Сувалскім калідоры, таксама сведчыць пра тое, што вялікая верагоднасць, што нават калі пачнецца нешта ў Прыбалтыцы, Польша заявіць, што это як бы так, ну мы пачакаем, это не наша вайна, да. Паважаны глядачы, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму калі у вас ёсць пытанні да Сергея, калі ласка, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа, ну і, канешне, стаўце падабайкі і падпісвайцеся, калі для вас гэта бяспечна. Сергей, Беларусь у выпадку вайны можа нарасціць колькасць войскаў да 500 000, сказаў таксама Лукашенко на гэтай нарадзе. У нас пад стрэльбай 70 000 чалавек сёння, усяго пад 100 000 у Карпенкова і Кубракова таксама войскі, ўнутраныя войскі і структуры МУЗ Беларусі, невялікія ў камітэце дзяржбяспекі і іншыя 100 000. 500 000 з улікам дадатковага прызыву ў выпадку вайны мы набяром. Ці сапраўды такую колькасць мабілізаваць змогуць і колькі на гэта спатрэбіцца часу? І ў якім выпадку яны будуць гэта рабіць? Евген, ну по паперы, да. На паперах, от як яму дакладваюць, то яно так і ёсць. Па-перш за ўсё, у нас няма 70 000 па Міністэрству абароны пад штыхом, што называецца. Усё Міністэрства абароны, добра, нават калі яно зараз на сённяшні дзень уже не 65, а 70, я дапускаю, што магчыма, да. То колькі з іх цывільных і колькі усялякай абслугі. Это раз. По-другое, глядзіце, ну, у прынцыпе, разам з гэтымі, з народнымі апалчэннямі, за ўсімі вот тое, што яны там пракачвалі апошнія гады, быццам бы яно на паперы гучыць і да, што мы зможам сканцэнтраваць, зможам як бы так паставіць пад ружо, што называецца, але ж пытанне, ну, да паўгады. Хаця вот людзі, напрыклад, сістэмы з гэтай ваенкамата ўсё сцвярджаюць, што ледь не за месяц яны это могуць зрабіць. Хотя, ну вот я задавал пытание, я кажу, слухайте, за месяц, а где вы набираетесь столько той же зброи? То есть столько амуниции, столько зброи, да. Вот им глядите, вот у нас это самое, у нас лічится 570 танков, в основном Т-72.
колькі з іх завядзецца. От як бы тыя, хто знутры, яны гавораць, што адсоткаў 75. Но это, слухайте, это вялікае дасягненне, калі шчыра. Вот звычайна это самае да 22-го году адзін з 10, калі заводзіўся, тое, што было асабліва надыхае, это было цудоўна, да. То зараз, магчыма, вот ўсё ж такі з 22-го года, калі ганялі вот усіх беларускіх сілавікоў па перыметру Беларусі, то, магчыма, як бы ўжо і выйшлі на нейкі ўзровень, да. Ну і плюс да гэтага глядзіце, вот калі разгортваць мабілізацыйна ўсё это аўтатэхніка, нават тыя ж БТР, БМП. Слухайце, калі это было надыха і калі это з доўгатэрміновага захавання яшчэ не здымалася, а тое, што, вот, напрыклад, у старых дарогах здымалася, то яно як бы так яго падраблялі, мянялі. Ну, вот уявіце сабе, стаяла, напрыклад, тэхніка, это ж вся старая савецкая. 30-40 гадоў, як бы так, усе гэтыя гумовыя пракладкі, яно прыйшло, і як мінімум, скажем так, яны ўжо даўно драўляныя сталі і пераламаліся, перасталі быць, скажем так, выконваць функцыі гумы. Но самае элементарнае, самае базавае, што трэба памяняць. Дык вот калі то яны тэхніку будуць здымаць, то ўсё, што да гэтага здымалі, перадалі русакам. Русакі забралі сабе, да. І даўно ўжо спалілі ва Ўкраіне. То бок, слухайте, это пытанне было актуальна. Я памятаю, калі ў Кіеве, ва Ўкраіне была ўжо 4-я ці 5-я хваля прызыву, калі яшчэ было багата добравольцаў. Ну, это самае военком як бы сабраў тых новых прызыўнікоў, ўсё. Максімум, што яны тады далі на той момант, это калашы і нейкія ржавыя патроны. То бок, вот у нас будзе на такім жа ж узроўні, да? Прычым, калі вот мы тады военкома запыталіся, як валанцёры, якія дапамагалі, як бы так, і фронту, і ўсяму, кажам, слухайце, дык ужо ж 4-я, 5-я хваля, што? А я кажа, слухай, аўтамат далі, а што мы яшчэ можам? То бок, от глядзіце, каб у нас у Беларусі тое ж самае не атрымалася. То бок, на паперы Лукашэнку дакладваюць, яму даносяць, што ўсё добра. Ну, але ж з другога боку, глядзіце, вот закончылася праверка ўзброеных сіл, і адразу пачынаецца праверка па фінансах, да? Па крадзежах. То бок, вынікі праверкі правялі да таго, аказваецца, што надта багата раскрадзены, пачынаецца ўжо ўнутраная праверка. Вот вам адказ па канкрэтызацыю, да. Сергей, дарэчы, а як прайшла вось гэта раптоўная праверка боегатоўнасці? Ёсць у вас якая інфармацыя? Можа, штосьці цікавае ведаеце? Не, толькі тое, што, в прынцыпе, вот тое, што па выніках цяпер будзе праверка ўжо фінансавая. Менавіта унутранае разбіральніцтва, дзе што дзелася, таму што надта багата што аказалася, як бы так, на паперы ёсць, а ў рэчаіснасці ўжо і няма. І вось, дарэчы, пра тое, што, магчыма, не будзе зброі і набояў, ці можа быць такая верагоднасць, што вось гэты візіт Лукашэнкі ў Паўночную Карэю, і там менавіта абмяркоўвалі тое, што у Карэі можна ўзяць тую самую зброю, таму што мне падаецца, што там і станкі, і вытворчасць, яна ж з яшчэ радзянскіх часоў засталася ў Карэі, і таксама як і ў нас. Ой, Лукашэнку вельмі спадабаліся, канешне, карэйцы, таму што яны вот як пры сталінскім рэжыме, все для фронта, все для победы, яны гатовы это 25/8, не толькі 24/7 працаваць, да. Давайте глядзець рэальна, Карэя, ў прынцыпе, вот просто калі нават паглядзець на тыя віды зброі, якія яны дэманструюць падчас сваіх парадаў, то яно атрымліваецца, вот як Аўстралія са сваёй флорай і фаунай, это асобны свет. То бок у іх і сістэмы аўтаматаў, і ўсё, вот яно часам настолькі не карэлюецца з тым, што мы прывыклі вот у нашых шыротах. Таму русакі таксама доўга шукалі, што ж як бы так, дзе якія калібры падыходзяць, дзе якія як бы так снарады, дзе што. То бок не ўся, это далёка не ўся номенклатура таго, што карэйцы робяць для сябе, яно можа быць інтэгравана з нашай астатняй тэхнікай, это раз. Другое, глядзіце, з Карэі я тут трошку асобна прысвяціў увагу этому пытанню, таму што ў маім разуменні, па-перш за ўсё, такія візіты плануюцца заранне. І калі Коул быў у Мінску, то стопудова яны ўжо ведалі пра гэта, што гэты візіт адбудзецца.
І я думаю, што ў тым ліку як бы Лукашенко ён же ж узяў на сябе ролю такога пасярэдніка, скажем это толмача, які это самае, які тлумачыць, што Трамп хоча ад того ці іншае як бы лідара. Ну. То я думаю, Лукашенко якраз от ад амерыканцаў перадалі, па-першае, ўсё, што яму перадаць. По-другое, ён выконваў як бы так функцыю пасланніка Пуціна, таму што там нейкі вяночак ускладаў ад імя Пуціна карэйскім салдатам, якія загінулі ва ўкраіне, да. Да. А по-третье, давайте не будем забываться, тут же тему подняли, что белорусская великая сделка со Злученными Штатами, у тым ліку включая абсолютно подобную колькость урана, узбагачана до 45%, и збройного плутония, в принципе, в таких же колькостях, якими володує Иран. Оказывается, у нас с часов Советского Союза, коли у нас, памятаете, под Минском у Могилевским накірунку, это поселок Сосны, там же заўсёды быў філіял Акадэміі навук, і там яны эксперыментавалі з рознымі варыянтамі, скажем так, кампактных, некампактных ядзерных станцый. Да. Так вот, аказалася, што з таго часу ў Беларусі як бы вот прысутнічаюць сотні кілаграмаў якраз урана узбагачана до 45%, і пэўная колькасць, правда, ў кілаграмах на парадкі меншая якраз збройнага плутонія, да. И есть подозрение, что якраз американцы вот выключают этот пункт. Так само яны ведали это еще при первой каденции Трампа. Это Байден, когда пришел, демократы пришли, яны як бы так забылись на это, заплющили очи, не до того было, яны были заняты іншим. А Трамп, когда вернулся, то он як бы так трымал это на контроле. Не только Иран, а лишь и Беларусь. І я так думаю, што якраз Лукашенко як бы так у тым ліку мог раіцца з Кімам адносна, як тут не прадзешавіць. Мы ж с вами разумеем, што КНДР это якраз тая краіна, адна з самых бедных у свеце, якая жыве за кошт таго, што палохае ўвесь свет тым, што типа у нас ядерная зброя, калі вы не будете нас карміць, то мы вам што-нибудь кепскае пашлем. Хаця не факт, што яны маюць тую ядерную зброю. Напрыклад, частка экспертаў лічыць, што яны проста ў падземныя тоннелі заганяюць цэлымі составамі, скажем так, ТНТ, гексаген, ну, то бок звычайную узмоцненую нейкую выбухоўку, і проста за кошт вялізнай колькасці, калі адначасова адбываецца выбух, то на другім канцы планеты як бы так ацэньваюць, ого, это магло быць у эквіваленце там вот такой-то вот ядерное выпрабаванне. То бок не факт же, што яны маюць ядерную зброю, але ж само тое, што яны ўвесь свет палохаюць і як бы прымушаюць якраз іх карміць этим, то я не здзіўлюся, што Лукашенко якраз раіўся, як это тут не прадзешавіць менавіта як не прадзешавіць, да. Сергей, до речі, пасля візіту у Паўночную Карею Лукашенко даручыў паскорыць работу над пагадненнем аб безвізавых паездках у Паўночную Карею. Навошта Менску бязвіз з адной з самых закрытых краін свету, і ці звязана, самае галоўнае, на вашу думку, гэта з магчымым завозам на прадпрыемствы Беларусі людзей з Паўночнай Карэі? Бо мы ведаем, што ў Расіі гэта ўжо даволі даўно практыкуецца, калі прыязджае там партыя паўночнакарэйцаў з там нейкімі маёрамі ці капітанамі, яны працуюць на нейкіх там вытворчасцях, вельмі ідэальныя работнікі. Я паўтаруся, Лукашенко вельмі спадабаліся, да, што яны такія абавязковыя, выканаўчыя, дрэсіраваныя. З пакістанцамі не склалася? З пакістанцамі не склалася, пэўная колькасць завезлі пакістанцаў, але разумеюць, што это зусім не тое, пра што яны марылі. Да. Я б не выключаў, што ў прынцыпе, што якраз беларускія ваенспецы будуць наязджаць якраз цяпер да карэйскіх, от для гэтага, магчыма, і трэба безвіз. Каб маглі якраз спецыялісты ездзіць і па ядернаму этому, і па зброі ўвогуле. Ну і плюс я не ведаю, што тут КНДР пад санкцыямі, не пад санкцыямі. Я так разумею, што беларускія ўрадовыя дэлегацыі пастаянна матляліся ў Іран якраз па абмену досведам, як выжываць скажем так, пад ціскам санкцыяў. То вот и тут не можно выключать, что и тут этот аспект як бы так будзе хваляваць якраз беларускіх чыноўнікаў. Ну, то бок тры аспекты: зброя, ядерная, ядерка ўсё, што да яе датычыць, і як бы так, да, зноўку пад санкцыямі як выкручвацца.
Паважаны гледачы, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму калі у вас ёсць пытанні да Сяргея, пішыце іх у чаце пад гэтым відэа і, канешне, стаўце падабайкі, падпісвайце, калі для вас гэта бяспечна. Калі вы ў Беларусі, то проста глядзець не забаронена. Сергей, прэзідэнт ЗША Трамп у інтэрв'ю брытанскай газеце The Telegraph заявіў, што разглядае магчымасць выхаду ЗША з НАТО. Прычыны сталі разнагалоссі з саюзнікамі, якія не падтрымалі дзеянні ЗША ў канфлікце супраць Ірана. Трамп раскрытыкаваў альянс, назваўшы яго слабым і неэфектыўным, і азначыў, што ніколі цалкам не давяраў гэтай арганізацыі. Ён лічыць, што ЗША часта падтрымліваюць іншых, але ў адказ не атрымліваюць такой жа дапамогі. Ці варта да гэтых слоў Трампа ставіцца сур'ёзна, і ці магчымы такі сцэнар, што ЗША, скажем так, пакіне альянс, і што будзе далей? Вось цікава. Евген, для того, каб пакінуць альянс, Злучаным Штатам мала проста Трампава незадавальнення. Яны пасля першай кадэнцыі Трампа яны як бы так прынялі адпаведныя законы, адпаведныя дэмпферы. То бок на сённяшні дзень, каб Злучаным Штатам выйсці з НАТО, трэба, по-моему, каб 2/3 галасоў Сената прагаласавалі за гэта. Ці Кангрэс як бы так прыняў асобную рэзалюцыю па гэтым пытанні. То бок тут няма кампетэнцыі менавіта, што Трамп заявіў, усе адразу як бы так пабеглі выходзіць з НАТО. Тут же цэлы комплекс мерапрыемстваў, як бы так Еўропа да Еўропы даходзіць нарэшце, не нарэшце, ўжо як бы з год нагода задумацца, але ж вот толькі зараз, по-моему, ўжо пачынаюць больш-менш сур'ёзна абмяркоўваць. Тое, што спадзяюцца, што Еўропа сама дасць рады, што Еўропа сама справіцца. Канешне, ядзерны патэнцыял таго, што мае Брытанія і Францыя, ён не ідзе ні ў якае параўнанне з тым, што маюць Злучаныя Штаты. Але ж пры ўсім пры тым, як бы так, Еўропа, в прынцыпе, спадзяецца, што яны цалкам зараз пераключацца на сваю вытворчасць зброі, у тым ліку з украінцамі яны наколькі я ведаю, арганізуюць багата і сумесных прадпрыемстваў, і сумеснай вытворчасці. Менавіта мы ж з вами разумеем, што зараз логіка вайны абсалютна з гэтымі дронамі яна мяняе ўсё. Глядзіце, нейкі дрон, які там шахет каштуе максімум 15 000, а ён знішчае як бы так самалёт ДРЛО, як у арабаў, які там каштуе 500-600 мільёнаў. Што это? То бок зараз любая авіацыя, якая стаіць без, скажем так, не в ангары, не прыкрытая, прычым не то, што як бы так у жалезным нейкім ангарчыку, як бы так, які прабіваецца там чым заўгодна, а менавіта, якая не загнаная пад зямлю, як бы так, это становіцца як бы так здабычай менавіта ўсіх гэтых дронавай тэхнікі. То бок малая авіацыя зараз перамагае, яна нішчыць усё. І тое, што плавае, і тое, што лятае, прычым не гледзячы на кошт таго, што... Вот калі здавалася яшчэ гадоў 10 таму, што амерыканцы, уклалі яны там у свой авіяносец, уклалі там страшэнныя грошы, і вот уся эта армада. А што это уся армада? Уся эта армада дастаткова, як бы так, каму, хто займецца, як бы так, прадметна яе вынішчэннем, дастаткова адначасова запусціць, напрыклад, пару сотен, як бы так, тое, што ў паветры ляціць, і, скажем так, пару десяткаў нават, сотню, таксама гэтых безэкіпажных, якія называюцца паўпагружныя дроны, якія ідуць у вадзе пад вадой. І ўсё. І што ты зробіш? Нічога. Так, Сергей, давайте зараз да тэмы перамоваў Беларусі і Літвы перайдзем. Прэзідэнт Літвы пералічыў умовы, пры якіх магчымы дыялог з Менскам. Калі ў бліжэйшыя некалькі тыдняў на працягу 4 тыдняў не будзе шароў, не будзе нелегальных мігрантаў, усе фуры паспяхова вернуцца ў Літву і сапраўды будуць прадэманстраваны намаганні рэжыму Лукашэнкі па нармалізацыі адносін, прынамсі без стварэння напружанасці для свайго суседа, мы расцэнім гэта як знак добрай волі і, магчыма, пачнем такі дыялог. Ці патрэбен зараз Мінску дыялог з Літвой, ці будуць яны спрабаваць наладзіць адносіны? Тут багата пытанняў. Лукашенко, конечно, спадзяецца на Трампа. І Лукашенко спадзяецца на ролю моста паміж Расіяй, вялікай Расіяй і Злучанымі Штатамі. То бок ён, у прынцыпе, і Колу прыводзіў прыклады, як там Фінляндыя работала, як Балгарыя выступала такім мостом паміж СЭФам і
як бы заходнім светам. Ён нездарма дамагаўся, каб санкцыі знялі менавіта з міністэрства фінансаў. Ну але ж тут глядзіце, тут ёсць, скажем так, розныя інтарэсы і супярэчнасці. Ён спрабуе з Трампам дамаўляцца, а з Еўропай у яго пакуль нічого не атрымалася. Я так разумею, типа проект тое, што Маша Калеснікова агучыла, што вот трэба і заходнім лідарам, так ж як Трампу пачаць камунікаваць з Лукашэнкам. Я так разумею, што і русакі вылічылі, што это як бы так беларусы тут рыхтуюць нейкія хітрыкі свае, і вот тыя пагрозы, якія гучалі і ад Захарова, і ад расійскай СВР, і ад намесніка Лаўрова, это ўсё адным і тым жа рэчышчу, што Беларусі, які налічылі, рыхтуецца каляровая рэвалюцыя. Да. То бок, бачыць, з Еўропай не атрымліваецца, і як Лукашенко не стараецца, ну ён, відаць, больш акцэнт усё ж такі пераносіць менавіта на работу з Трампам. То бок ён марыць стаць такім жа любімчыкам Трампа, як Орбан, напрыклад, у той ж Угоршчыне. Ну, але ж тым не менш, вот эта роля моста, яна, ну, слухайце, я ў свой час таксама задаваў пытанне, чаму, напрыклад, Парэксбанк, памятаеце, у Латвіі такі быў, калі Латвія адмывала грошы, фінансы для ўсяго былога Савецкага Саюза. Вот чаму Парэксбанк быў не ў Мінску, а ў Рызе. Тыя ж русакі, па-моему, з большым задавальненнем ехалі ў Мінск, і чым да латышоў, якіх яны падсвядома не любяць, фашыстамі называюць. То бок Лукашенко, по-моему, недзе ўсё ж таки спадзяецца выбудаваць нейкі вот такі вот. Яны ж зараз далі каманду зрабіць камбініраваны банк, які будзе работаць і з криптой, і як бы так, ну вот, з агульна прынятымі этими валютамі ўсімі. А это ж якраз усё пад русакоў робіцца для таго, каб мы маглі до русакоў расійскія алігархі, калі яны вывозяць грошы з Расіі, то яны это маглі рабіць цераз беларускі мост якраз. То бок ён у гэты бок рупіцца. Але ж, ну, пры гэтым, глядзіце, пры гэтым Еўропа літаральна за дзень да прыезда Коўла 31 краіна заблакировала картачкі, крэдытныя карткі філіялаў расійскіх банкаў на беларускай тэрыторыі. І Альфа-банк, і Белгазпромбанк. То бок усё паблакавалі. Это тое, чым русакі скарысталіся, ну, карткамі быццам беларускіх банкаў. Ну. То бок тут не ўсё так празрыста. З Літувай, Літува, да, пастаянна як бы так выходзіць, спрабуе арганізаваць свой трэк перамоваў менавіта з Трампам. Ну, Літува хоча нешта выгандліваць для сябе. Яны разумеюць, калі лукашэнкаўская Беларусь знаходзіць агульнае разуменне з Трампам, то яны, у прынцыпе, ну, нічого яны не змогуць прад'явіць насуперак. Хаця, зноўку такі, да, перад прыездам Коўла яны літаральна за дзень да гэтага Сейм сабраўся і аднагалосна прагаласаваў за так той же спорт, напрыклад, клайпецкі, быццам бы з пагрозы нейкай нацыянальнай бяспецы. То бок раней такого не было, это яўна робіцца якраз вот пад беларускі калій. Ну, але ж яны цудоўна разумеюць, што калі раптам беларусы ўсё ж таки дагаворацца з Трампам, а зараз ж мы памятаем, што не толькі недра Нежын выведзеныя з-пад санкцый, але ж і сам БКК, да, беларуская калійная кампанія, то яны разумеюць, калі ўсё ж таки амерыканцы ствараюць, уваходзяць у нейкую канцэсію з беларусамі, то, скажем так, на этом же ж тавары, на этих калійных угнаеннях уже будзе не напісана не Made in Беларусь, а Made in USA. І літоўцы нічого не змогуць сказаць супраць. Таму яны паніжаюць градус, таму яны гатовыя ўжо як бы так да перамоваў з Лукашэнкам, таму што, ну, Злучаныя Штаты, як відаць, усё ж такі аказваюць пэўны ціск. Адзінае, што глядзіце, як бы так, вот, напрыклад, з тымі ж аўтамабілямі грузавымі, якімі беларусы выставілі рахункі за быццам 4 месяцы простое іх на беларускай тэрыторыі, спачатку выставілі по 120 еўра за дзень. Потым нехта разумны падказаў, што частку тады машыны не забяруць, таму што, ну, за захаванне трэба заплаціць болей, чым цана вот машыны ў тым стане, як яна ёсць на сённяшні дзень. Тут цану знізілі ў 3 разы, але ж там атрымалася такі, як бы так, нюанс, што трэба плаціць на Белтамаксервіс, які пад санкцыямі. Таму Літува на сённяшні дзень адмаўляецца, што мы не будзем плаціць на арганізацыю, якая пад санкцыямі Еўросаюза. Ну і вот тут яшчэ адзін такі, як бы так, нюанс знайшлі, што ўперціся.
Тое, што ну вот яны зноўку такі напіраюць на эту кантрабанду цыгарэты, вот зноўку пайшла это самае, зноўку пайшла хваля этой нелегальнай міграцыі. Ну да, зіма закончылася. І тут я не ведаю, што тут ад Лукашэнкі залежыць. Пытанне ў тым, што расхітаць Еўропу, еўразвяз якраз хваляй нелегальнай міграцыі это пуцінскі канцэпт. І то бок то самае пуцінскі СВР па ўсім свеце якраз пропагандуе вот это нелегальный заход, продае визы. То бок зараз же с российской визой можно спокойно проезжать в Беларусь, уже не обовязково белорусскую визу отрабливать. Яны еще не фиковали визы на свою голову. Ну. Так что, ну, як бы так, з одного боку Лукашенко може уплывать, як бы так жестко по гранцам дать по ушах, але з другого боку яны уже привыкли за это иметь доход. Ну просто Сергей, такая цікавая гісторыя атрымоўваецца, што калі не атрымаецца дамовіцца з клайпедскім партом, да, з кіраўніцтвам Літвы, то ўсе гэта зняццё санкцый з беларускага калію яно не працуе, таму што мы бачым, што колькі там дзён ужо тыдзень, да, услуга пад Піцерам гарыць, палае, так, чорным дымам, і вось на перамовах там з мэрам там Чукоткі ці з кім дамаўляліся, што таксама праз Чукотку будуць вазіць. Але я выбачаюся, ну 6 000 кіламетраў да Чукоткі ад Беларусі, гэта ж колькі гэты калій тады каштаваць будзе? Там одна транспарціроўка будзе, не ведаю, даражэй, чым сам гэты калій. Ну, па-першае, ўсё яны спадзяюцца, што за гэты час цэны вырастуць значна. Таму што, глядзіце, ўсё ж такі, скажем так, блакада Армузскага праліва, яна прывяла да таго, што ўзлятаюць цэны на ўсё. І на карбаміды, і на ўсе ўгнаенні, і ў тым ліку на калійныя таксама. Это раз. По-другое, это ну, проект, собекошт проекта, які называецца этой Чукоткай, 75 мільёнаў долараў, прычым невядома, колькі беларусы якую долю мусіць укласці. То бок для дзяржавы это не такія вялікія грошы. У-трэціх, як бы так, Лукашенко звычайна не любіць нешта будаваць на расійскай тэрыторыі, таму што ну, халера яго ведае, як яно пойдзе далей. І тут разлічваць на тое, што на сённяшні дзень нават па чыгунцы, калі яны дадуць нейкі тарыфны і льготны, скажем так, тарыф, то это не будзе гаварыць пра тое, што цераз год яны яго не адменяць. І то бок вот той, што там быццам бы порт дзе-то там на нейкай Чукотцы нам пабудаваў, это атрымаецца такое сабе ні пра што. То бок я думаю, што Лукашенко тут разглядае у тым ліку іншыя інтарэсы. Глядзіце, тая ж Саудаўская Арабія вот на сённяшні дзень, Кувейт, Сауды, як бы так, вот тое, што яны займаліся зжыжэннем этого СПГ, то бок это дарагая вытворчасць, як бы так Іран ее зараз пашкодзіў сваімі вот ракетнымі атакамі. І ёсць такая канцэпцыя, што вот з таго боку якраз кувейцы, арабы як бы так памазгавалі, што СПГ это ўсё ж таки вымагае сур'ёзнага абсталявання, і нават тут калі зараз аднавіць пасля іранскіх атак, это можа быць і 1,5 і 2 гады, то бок это эксклюзіўнае абсталяванне, да. Плюс гэта газавозы, это самыя танкеры, яны вельмі як бы так дарагія, да. І там як бы так зноўку пачала гучаць інфармацыя, што ў іх ёсць газ, а газ жа можна скарыстоваць для тых азотных угнаенняў. Згадайце наш гродненскі азот. Там ж у першую чаргу як бы так асноўнае, это і ёсць асноўны спажывец якраз расійскага газа. То бок арабы вырашылі, дык не будзем мы тады уласна як бы рабіць звадкаваны гэты газ СПГ, а будзем мы скарыстоўваць свой газ якраз для вырабу вот азотных угнаенняў. І вот тут Лукашенко, ён же ж не здарма як бы з Алжырам дамаўляўся там пра тое, што зрабіць кампазітнае. То бок яны робяць азотныя, мы там свае калійныя. Зараз жа ж модна як бы так некалькі розных як бы кшталтаў варыянтаў гэтых угнаенняў мяшаць і рабіць такі вот комплекснае угнаенне. То бок я думаю, што вот над гэтым праектам ён таксама сур'ёзна працуе. Вот з Чукоткай яны ж гавораць, у прынцыпе, пра што яны гавораць? Пра Амерыку і пра частку Азіі. Я не ведаю, но, по-моему, невеликая як бы так верагоднасць, што гэты праект адбудзецца. А Клайпеда, я думаю, што, ну, я ж сказаў, што ўсё ж такі літоўцы, калі яны пайшлі, яны знізілі градус, пачалі гаварыць, ну, хаця б што-небудзь выканайце, это гаворыць пра тое, што ціск амерыканцаў расце. І паўтаруся, калі будзе заключаны, калі беларусы з амерыканцамі, з трампаўцамі
зробяць нейкае сумеснае прадпрыемства по калію, то літоўцы ніяк не змогуць супярэчыць ягонаму транзіту. Ну так, таксама Сергей, сёння рэжым адзначае так званы дзень яднання Беларусі і Расіі. І вось мы там бачым, да, прапагандысцкія каналы сёння ўвесь дзень там гэтыя сцяжочкі расійска-беларускія і ўсё такое, але такое адчуванне, што ў Расіі не ведаюць пра гэта свята, якое святкуецца сёння ў Беларусі. І вось украінская выведка паведамляе, што Расія вядзе такую паўзучую акупацыю Беларусі не праз вайну, праз людзей, ствараючы ціск унутры Расіі, частку расейцаў падштурхоўваюць да пераезду ў Беларусь, дзе камфортна, дзе руская мова, звыклае асяроддзе, дзе ёсць, скажем так, інтэрнэт, так, і соцсеткі. І ўжо зараз расейцы актыўна скупляюць нерухомасць. І я вось сёння убачыў, што, калі не памыляюся, за прошлы месяц гэтых сделак было па куплі нерухомасці, па-моему, 10 ці 15% гэта былі расейцы, хто купіў нерухомасць у Беларусі. Вось, а далей мяккая сіла, абарона сваіх, уплыў на палітыку і тармажэнне збліжэння з ЕС. Сцэнар доўгі, без стрэлаў, але са зразумелай мэтай. А ці разумее гэты рэжым? Ён не то, што разумее, ён даўно этим карыстаецца. Ён даўно это карыстаецца, таму што, паглядзіце, вот свежая статыстыка, яны падлічылі, што вот это санаторна-курортная ўсё эта сфера. Там больш за 90%, по-моему, расейцаў. 93 русакі. Тое ж самае вот зараз усе этой аграйка-сядзібы нашай, там русакоў таксама пад 92%. То бок яны просто даўно самі стварылі вот тое, пра што сёння вот украінская выведка падымае, як бы так, украінскі СЗР, да, по-моему, ён завецца, служба знешняй выведкі. Ну, як СВР расійскі, але ж па-украінску. Яны паднялі это пытанне, да, тое, што багата русакоў, так это не навіна. Это абсалютная не навіна, таму што я узгадываю, мы калісьці вот заўсёды любілі ездзіць з Мінску, адпачываць на Нёман. Мы туды пад Іві ездзілі. І там, слухайте, там вот, напрыклад, уздоўж Нёмана была такая вялізная вёска Моры называлась. Дзіўна, але ж вот з той вёскі там было 3 генерала КДБ, яшчэ савецкая. То бок нейкае так не зусім непростае место, да. Дык вот я вам скажу, калі вот гадоў 8 назад там практычна адсоткаў 70 тых домікаў было скуплена ўжо русакамі. Прычым беларусы прадавалі там это самае, самі пераязджалі куды-небудзь глубей, там это самае знаходзілі сабе больш таннае, таму што это добра плацілі. Для іх даўно, для русакоў, як бы так мець лецішча, дачу, што называецца, за 400 кілометраў, для іх это, ну, іхняя свядомасць, это абсолютно нормально. Таму это і тое ж самае, то, што вот это вот крэдытны пылесос, які на далявое будаўніцтва, на ўсё это ў Беларусі разгортваўся. Я так думаю, что там, ну, русакова, то, что вы называете 12-15, я вельмі здзіўлены. В моем разумении это может быть и 30, и 40. No. Бок это старая, вельмі старая тенденция, и, на жаль, другая тенденция, русские в экономице, яны, як бы, то самое, практично любое буйное беларускае прадпрыемства, якое на сённяшні дзень ідзе у бок банкротства, то побач будуць стаяць русакі, якія ўжо гатовыя, якія ў тым ліку фінансавалі, то бок яны маюць і пэўныя юрыдычныя правы, то бок яны чакаюць, пакуль будзе аб'яўлена прыватызацыя, каб яны маглі это скупіць за капейкі. Паглядзіце на долю таго ж БМЗ. БМЗ ж стаіць ужо ўсё. А колькі там русакоў тых, якія гатовыя ўжо, калі што, яго выкупіць. Ну. То бок Расія, я чаму і кажу, што Расія уклала, як бы, у Лукашэнку вялізныя грошы, таму, як бы так, калі ім раптам не стане не да нас, то у нас, як бы так, вельмі слабыя шансы атрымацца. Ну так, тым больш па афіцыйнай статыстыцы за мінулы год у Беларусі стала менш на 50 з нечым тысячаў чалавек. Гэта, ну, буйны раённы цэнтр. Я так разумею, што вось гэту розніцу яны зараз расейцамі і будуць закрываць. То бок так, за год 50 тысячаў расейцаў, магчыма, прыедзе, і глядзіце, і статыстыка падраўняецца, і ўсё будзе нармальна, і грамадзянствам лёгка паатрымаць, так разумею. Да. И министр адукацыі беларускі расказвае, што нам трэба павялічыць прапаганду расійскай мовы. Да, гадоў праз 5-10, да, помогите, мы русские, нас тут обижают, ущемляют нас. И вот тебе, калі ласочка, не трэба ніякае войска. На жаль. Ну что ж, будем... Так, Сергей, что хотели сказать еще?
Я хотел закрануть пытанне, глядзі, мяне вельмі як бы ўзрушыла то, што вот офіс Ціханаўскай, ён так шчыра змагаецца з санкцыямі для беларускага калія, што я проста здзіўляюся. Я разумею, што Лукашенко не дзяржаўнік, а што, няўжо ў атачэнні Ціханаўскай таксама няма ніякіх дзяржаўнікаў? Вот глядзіце, яны як бы так, ну вот, напрыклад, я адсочваю тым ліку і літоўскія СМІ трошку. Напрыклад, Дэлфі піша, што Ціханаўская там як бы так вот з літоўцамі ў перамовах зноўку, і каб это актываваць Еўропу, каб, крый Божа, вот для беларускага калія не адкрылася магчымасць. Тое ж самае, што яны адправілі нейкага памочніка Ціханаўскай у Злучаныя Штаты, які там мусіць весці прапаганду, што не можна з Лукашэнкам як бы так беларускі калій з-пад санкцый вызваляць. На каго работаюць это людзі? Яны так шчыра бароняць інтарэсы расійскага Уралкалія? Вот глядзіце, ну якім чынам агулам атрымалася, што расійскі калій не пад санкцыямі, а беларускі пад санкцыямі? Разам на двоих прыходзілася на Уралкалій, на Беларусь калій каля 40%, скажем так, ну вот сусветнай калійнай, як бы так, ну, спажывецкая рынка на калій. Я са здзіўленнем адзначыў, што, глядзіце, у Злучаных Штатах на сённяшні дзень на першым месцы по пастаўках это канадскі калій, на другім месцы, хто б вы думалі, расійскі. Ну. І вот так вот я просто здзіўляюся, як бы, ну, здаецца, багата разумных людзей у атачэнні Ціханаўскай. Чаму так? Вот я, напрыклад, пры ўсім пры тым, я шчыра не люблю Лукашэнку, да. Я лічу, што это узурпатар, што да, што менавіта за яго, за таго, што ён не дзяржаўнік, вот адбываецца практычна Беларусь знаходзіцца на стадыі паглынання. Але ж я разумею, што потым от пры змене ўлады, якім чынам беларусам, ну вот нам трэба будзе адбіваць свой кавалак на гэтым рынку, на калійным. То бок за кошт якога дэмпінгу, каб нам зноўку трэба будзе ўвайсці туды, раз. По-другое, ну слухайце, я за персанальныя санкцыі. Вот калі ласка, на Лукашэнку, на ягонае атачэнне, на Хрэніных, на, я не ведаю, на вот таких вот міністраў адукацыі, вот на этих, на милицию, якая душила протесты в 2020 годзе, на этих персонально накладайте санкции. Ну, але ж я супраць, калі санкции накладаюцца на ўсю дзяржаву. У Ціханаўскай хто-небудзь ёсць разумны, які данясе ей тое, што вот долю, калі беларускі калій выцясняецца з рынку, то эту долю займаюць русакі. І чым больш Беларусь заганяецца санкцыямі, як бы так заціскаецца, а з заходнімі санкцыямі, то яна аўтаматычна як бы совваецца, у яе не застаецца ніякіх варыянтаў апроч Расіі. Про это кто-нибудь будзе думаць ці не? Ёсць у меня только одна версия, Сергей, что ёсць такі план, что Россия стане часткай Беларусі, і тады гэта будзе наш калій, які ўжо будзе не пад санкцыямі. Толькі такі варыянт у мяне ёсць. Ну да, Лукашенко на сустрэчы з этим мэром Чукоткі так і заявіў, що 6,5 тысяч километров до вот другой границы нашей отчизны. Да, так. Ну што ж, дзякуй, Сергей вялікі, за эфір. Будзем з вами роўна праз тыдзень у той самы час абмяркоўваць падзеі Беларусі за яе межамі. Нагадаю, наступны чацвер мы сустракаемся ў 21:00 па Менску. Дзякуй, Сергей, яшчэ раз, гонар і годнасць. Ну што ж, я з вами развітваюся. Да сустрэчы роўна праз тыдзень. Беражыце сябе і жыве Беларусь.